U imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Bóg u świętym miejscu swoim i On zbieraje naród swój u swoim domie i On siłę i moc daje narodu swojemu. Это антифона на уваход розпочинаємо нашу сьогоднішню недільну святочну літургію. Всіх сердечно вітаю. Захвочу до супольного тривання на молитві. Я гэту на святейшую ахвяру святой мши складаю интенции померлых святой памяти Валентина Замара, Игнаций Трахневич, просячи для гэтых змарлых об житті вечным, об Божьем милосердии и житті вечным, о Божьем володарстве. Вы Богу представьте свои просьбы, молитвы, з якими у сьогоднішній день приходите до Божого алтара. А на початку перепросим Пана Бога за наши грехи, как мы годно могли скласти на святейшую ахвяру. Споведающая Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что зграшил я вельми думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу на святейшую завсёды Панну Марию, Усіх аньолов і святих. и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, и отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Амен. Пані, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пані, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброї волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой воли Твоей, Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне единородный, Иису Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Які береш на себе грехи світу, прийми моління наше, які сядеш праворуч Отця, змилуйся над нами. бо тільки Ти святий, Тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсус Христе, з Духом Святим у хвале Бога Отця. Амен. Молимся. Божа, оборонца усіх, хто на Тебе сподяється, без Тебе нема нічого моцного, нічого святого. Отули нас Твоей милосердностью и научи нас мудро користаться земными добротами, кап'яни вели нас до добра вечного. Праз Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого,
Bóg prazu się wieki wieczny ja. Amen. Czytanie drugie Księgi Wладарства. У тыя дні один чоловік прийшов з Баль-Шаліша і приніс чоловіку Божому хліб початків, 12 ячменних хлібов і свіже збожа у торбі своїй. І сказав Елія: дай людям, каб єли. І сказав слуга ягоны: як магу я пакласці гэта перад сотняю чалавек? І он зноў сказаў: дай людям, каб ели, бо так кажа Пан, будуць есці і застанецца. Тады паклаў перад імі і ели яны, і засталося паводле слова Пана. Гэта Слова Божае. Пан насичає нас удосталь, Пан насичає нас удосталь. Нехай славять Тебе, Пане, усе Твоє створення, і усе святые Твои благословляют Тебе. Нехай поведають про славу Твоего владарства и могутность Твою обвещают. Пан насичає нас удосталь, в очи усіх з надією глядять на Тебе, и Ты даешь им ежу свой час. Ты открываешь свою руку и удосталь насычаешь усё живое. Пан насычає нас удосталь. Пан справедливый на всіх своих шляхах и верный во всіх своих справах. Близький Пан до всіх, хто Його кличе, до всіх, хто кличе Його у правді. Пан насичає нас удосталь. Czytanie посланию świętego apostola Pawła do Efesców, braty. Молю вас, я, вязень Пана, поступать годно покликання, яким ви покликані, з усьою покорою і лагодністю, з довготерпливостю, терпячи один одного у любові, стараючися заховать єдність Духа у союзі миру. Одно тіло і один Дух, як і ви покликані у одной надії вашого покликання, один Пан, одна вера, один хрост, один Бог і Отець усіх, який над усіми і праз усіх і во усіх. Гэта Слово Божие. Дякую Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Великий пророк повстав сярод нас, і Бог навідав свой народ. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. І з Духом Твоїм. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Chwała Tobie, Panie. U той час Jezus odeszł na drugi bok Galilejskiego albo Tyberiackiego mora
Ішло за ім мноства людей, тому що бачили цуди, які Ён чиніў над хворими. Jezus узышоў на гару і сядзеў там са сваімі вучнямі, а набліжалася Пасха, юдэйскае свята. Калі Jezus узняў вочы і ўбачыў, што мноства людзей ідзе да яго, сказаў Філіпу: «Дзе нам купіць хлеба, каб накарміць іх?» А казаў гэта выпрабоўваючы яго, бо сам ведаў, што збіраўся рабіць. Філіп адказаў яму: «Хлеба на 200 дынараў не хопіць, каб кожнаму дасталася хоць крыху». Адзін з вучняў ягоных, Андрэй, брат Сымона Пятра, кажа яму: «Ёсць тут адзін хлопец, які мае 5 ячменных хлябоў і 2 рыбы. Але што гэта для такога мноства?» Jezus сказаў: «Загадайце ім сесці». І было на тым месцы шмат травы, і селі людзі, якіх было каля 5000. Jezus узяў хлябы і, падзякаваўшы, раздаў тым, хто сядзеў, таксама і рыбы, колькі хто хацеў. А калі насыціліся, сказаў вучням сваім: «Збярыце кавалкі, што засталіся, каб нічога не змарнавалася». Сабралі і напоўнілі 12 кашоў кавалкамі з 5 ячменных хлябоў, якія засталіся пасля тых, хто еў. Калі ж людзі ўбачылі, які цуд учыніў Jezus, казалі: «Ён сапраўды прарок, які мае прыйсці на свет». Калі Jezus даведаўся, што хочуць прыйсці і схапіць яго, каб зрабіць каралём, зноў адышоў на гару адзін. Гэта слова Пана. Chwała Tobie, Chryste. Паважаны ў Хрысце браты і сёстры, сённяшняе Евангелие паказвае нам прыгожы цуд памнажэння хлябоў і рыбы. Быў прыгожы вясенні дзень, і ў гэты дзень на прыгожым зялёным полі вакол Хрыста збіраецца мноства людзей, якіх трэба накарміць. Напэўна, так сабе выабражаем гэты опіс размнажэння хлеба. Бачачы стомлены народ, Jezus задае свайму вучню Філіпу пытанне: «Дзе нам купіць хлеба, каб накарміць іх?» Так, па-чалавечу, па-людску, такое актуальнае пытанне. Але гэта не пытанне з цікавасці. Настаўнік Jezus Христос задае яго Філіпу, каб падрыхтаваць яго да здзяйснення цуду і каб прысутнымі цуд быў прыняты з глыбокай верай. Бог жадае супрацоўніцтва людзей, каб ва ўсе справы мы уносілі свой асабісты ўклад, бо вельмі проста аб чымсьці прасіць Бога, аб нейкай ласцы, напрыклад, аб навяртанні, а ў той самы час не змяняць стылю свайго жыцця, не працаваць над сабою. Гэта Божы спосаб дапамагчы нам узрастаць у веры. Бог жадае супрацоўніцтва. Каб мы убачылі цуд, атрымалі Божы цуд у нашым жыцці, мы павінны супрацоўнічаць з Божай ласкай. Таксама адчыняць наша сэрца для дзеяння Бога ў нашым жыцці. Андрэй, апостол, брат Сымона Пятра, кажа Езусу, што ёсць тут адзін хлопец,
які мае 5 ячменных хлябоў і 2 рыбы. І Езус, узносячы падзяку Богу, памнажае гэты хлябы і рыбу, памнажае настолькі, што імі насычаецца вялікая колькасць людзей. Сабралі і напоўнілі 12 кашоў кавалкамі з 5 ячменных хлябоў, якія засталіся пасля тых, хто еў. Нам дакладна невядома, як адбыўся гэты цуд, але як мяркуюць паважаныя некаторыя айцы касцёла, хлеб працягваў памнажацца ў кашах, у якія вучні ўкладалі свае рукі, так як гэта адбывалася падчас цуду памнажэння алею, здзейсненага прарокам Алісеем, калі збан з алеем пазаставаўся поўным да таго моманту, пакуль ім не напоўнілася уся пасуда, якая была ў доме удавы. У евангельскім апавяданню святы Ян удакладняе, што набліжалася Пасха, юдэйскае свята. Крыху пазней, калі будзем чытаць гэты ўрывак, у гэтым жа раздзеле ён апіша прамову Хрыста аб хлебе жыцця. Такім чынам, святы Ян робіць відавочным сімвалізм і лучнасць пасхальнай і эўхарыстычнай таямніцы. Так можна сказаць, гэты цуд прадказвае, што Езус установіць эўхарыстыю, што кожны атрымае хлеб жыцця. У эўхарыстыі, паважаны Бог, прыходзіць да нас, у кожнай эўхарыстыі. Можам нават сказаць, што Ён дорыць сябе нам. Мерай гэтага дару з'яўляецца нешта іншае, як любоў, а любоў прадугледжвае дар сябе самого з пачуццём радаснай ахвяры. Вось чаму, калі Езус даведаўся, што хочуць прыйсці і схапіць яго, каб зрабіць каралём, зноў адышоў на гару адзін, бо яго каралеўства, яго валадарства — гэта любоў і служэнне. Паважаныя, каб убачыць гэта перамяненне, гэты цуд эўхарыстычны, то павінны мы, перш за ўсё, як казаў, супрацоўнічаць з Божай ласкай, адчыніць наše сэрцы да прыходзячага Бога. Бог не заставіў нас самотнымі. Бог дае нам хлеб жыцця, каб мы не адчувалі гэты духоўны голад, але заўсёды маем магчымасць, каб насыціцца гэтым хлебам эўхарыстычным, якім ёсць хлеб жыцця. Ён нас умацоўвае, толькі мы павінны адчыніцца на Божы дар, на Божую дзялальнасць у нашым жыцці, але адначасова павінны супрацоўнічаць. І наш адказ — гэта наша прысутнасць на нядзельнай эўхарыстыі. Мы прыходзім, каб атрымаць гэты дар, убачыць гэты цуд Езуса Хрыста. Як святы Павел у другім чытанні кажа: «Малю вас, я вязень Пана, поступаць угодна паклікання, якім вы пакліканы, з усёю пакорою і лагоднасцю, з доўгацярплівасцю, церпячы адзін аднаго ў любові». Кожны з нас пакліканы яко дзіця Божае. Кожны з нас атрымаў сакрамент ласку святога Хросту. І мы маем абавязак і маем, праўда, усе
усе магчымасці, каб супрацоўнічаць з ласкай Божай, каб атрымаць узнагароду, якім ёсць жыццё вечнае. Але толькі мы павінны адчыніцца і прыняць Бога ў нашым жыцці. Памятаць аб сваім пакліканні, памятаць аб тым, што кожны з нас з'яўляецца, ёсць дзіцем Божым, дзецкім Божым. Для таго просім добрага Бога, каб мы не лекцыважылі гэты хлеб жыцця, якім ёсць Еўхарыстыя, што Бог заўсёды нам дае гэты хлеб еўхарыстычны, што мы маем магчымасць удзельнічаць і сёння у гэтым прыгожым цудзе перамянення хлеба ў цела Езуса Хрыста. Таксама просім, каб і нашы родныя, блізкія, нашы сем'і не лекцыважылі гэту магчымасць супрацоўнічаць з Божай ласкай, каб кожны дзіцё Божае адчынялася на Божую ласку і з адчыненым сэрцам супрацоўнічалі для хвалы Божай. Амен. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і уцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешэння памерлых і жыцця вечнага ў свеце. З верою у збаўчую моц Езуса Христа узнесем наши покорные молитвы и просьбы. Молимся за святы католицкий костел, каб яго вера, надзея и любовь показывали свету шлях до Божьего владарства. Тебе просим. Молимся за святого отца Францишка, за біскупа Александра, біскупа Владимира, так само біскупа Номіната, біскупа Андрея, дапаможнага біскупа Пінскай дыяцэзы, каб пад кіраўніцтвам Духа Святога яны вялі людзей да Божага владарства. Цябе просім. Молімся аб добрым надвор'і на час сёлетняга жніва. Цябе просім. Молімся за людзей у старшым узросце, за нашых бабуль і дзядуль, каб добры Бог адарыў іх патрэбнымі ласкамі, Божым благаслаўленнем, апекай Маці Божай, здароўем на дальшыя гады жыцця, і таксама каб яны сваёй мудрасцю, жыццёвай мудрасцю дзеліліся з маладым пакаленнем. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыі святой мшы за памерлых, святой памяці Валентына Замара, Ігнацыі Трахневіч, каб добры міласэрдны Бог дазволіў ім цешыцца жыццём вечным у Божым валадарстве. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой нядзельнай літургіі, каб мы ўмелі дзякаваць Богу за атрыманую ад яго дапамогу і з радасцю заўсёды удзельнічалі ў нядзельнай Еўхарыстыі. Цябе просім.
Просим Тебе, Боже, учини, как мы не переставали узносить до Тебе наши молитвы и учились распознавать Твою волю праз Христа, Пана нашего. Віру, Пanie, z grzechu zbawił nas усіх. Віру чоловіком стався Божий Син, то загад любові криш на плечі брать. У костюлі сакраментом найсвятейшим стать. Ты ведешь у вечность нас, где чакає рай, і до серця притуляєш. Ти даєш мені силу, посилаєш моц, дариш мені спокой там, где пужає ночь. Ты мой порятунок, не загину я, бо мяне тримає моцна Божая рука. По житті з тобой пойду, хоть на свету край, і не стринуся з бядою. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, А так само на користь нам і и всьому всему костюлу костюлу. святому. Всемогутний Боже, прийми дари, які ми Тобі складаємо з того, що, дякуючи Твою щодрості, отримали. Нехай праз моц Твоєї ласки, гетоя ахвяра святить наше земное життя і приведе нас до радости вечной, праз Христа Пана нашого. Пан з вами, І з Духом Твоїм угору серцем, узносим їх до Пана, подякуємо Пану Богу нашому. годно гето і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойче Всемагутны вечны Божа. Твоя безмежная слава выявілася ў тым, што Ты сваёю Божаю моцаю прыйшоў на дапамогу людзям і праз свайго Сына, які стаў чалавекам, вызваліў нас ад вечнай смерці і такім чынам усіх, каго загубіў грэх, вярнуў жыццё праз смерць нашага Пана Езуса Христа. Праз яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх разам з імі, усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный Той, який дел имя Божие. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму у єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа.
Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Иисуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам, па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таемніца вяры. Смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыща ў хвале. Успоминаючи смерти з мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою і служить Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, розсіяний по всім світі, удосконал його у любові разом з папом нашим Францишком, біскупом нашим Олександром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули у надії на воскрешення, померли Валентиня, Ігнацій, і про усіх, хто у Твоїй ласці дійшов з цього світу, і дозволь їм убачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб ми заслужили уділ у житті вічним, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами, усіми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими і ми хвалили і прославляли Тебе праз Сина Твоего, Єзуса Христа. Праз Христа з Христом і у Христі, Табі, Боже Ойча всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас навучил Иисус Христос. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокой у дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чекали сповнения счастливой надеи и пристя збавцы нашего Иисуса Христа.
Бо Твое владарство и моc и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоею волей, одарить Его супокоем и едностью, яки живешь, и владариш на веки вечные. Amen. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим Передайте ближнему знак супокою. спокойно мужчин. Баранку Божий, яки береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи свету, одари нас супокоем. Woś baranek Boży, woś той, хто бере на себе грехи świetu, благословленный, а покликанный на вечеру ягоную. Они не варты, каб ты вийшов на мене, але скажи тільки слово, и буде оздоровлена душа моя. Ты моя радость, о Єзу мой, Ты мое счастье, о Єзу мой. Єзу, Тебе люблю всей душою, Ты мне надеяй и супокоем. Єзу, Тебе люблю всей душою, Ты моя надея и супокоем. Христе, к Тебе у думках имкнуся, на Тебе, Пане, я сподяюся. Єзу, Тебе усім серцем люблю я, на іншої любові і не хочу я. Єзу, Тебе всім серцем люблю я, іншої любові і не хочу я. Світу багаття я не жадаю, бо всей душою Тебе шукаю. Стратить готовы я все, что маю. Ты дни с Тобой триваю. Стратить готовы я все, что маю. Ты скарб одиный с Тобой триваю. Єзу, у серці Ти моїм, радость збавлення мне открыл.
каб показать любов мою, волю Твою завжди приймать і душу чистой заховать, волю Твою завжди приймать і душу чистой заховать. Молимся. Panie nasz Boże, my przyjęli najświętszy sakrament, wieczny uspomin muki Twojego Syna, uczynika gety dar Jego niewykaznej lubowi, posprzyjał naszemu zbawleniu, przez Chrysta Pana naszego. Парафіяльныя аб'явы. Перажываем сёння 17-ю звычайную нядзелю. На гэтым тыдні літургіі ўспамінаем у панядзелак успамін святых Марты, Марыі і Лазара. У сераду успамін святога Ігнацыя Лайолы, святара. У чацвер успамін святога Альфонса Лігоры, біскупа і доктара касцёла. У пятніцу успамін Маці Божай Анёльскай. У гэты дзень за пабожнае наведванне касцёла можна атрымаць поўны адпуск на звычайных умовах, это значыць, будучы ў стане асвячальнай ласкі, прыняць святую камунію, таксама памаліцца ў інтэнцыях святога Айца. На гэтым тыдні прыпадае першы чацвер месяца, раніцай наведаем хворых, адрасы якіх можна запісаць у закрысты. Увечары адбудзецца святая імша па кліканнях да святарства і манаскага жыцця. Перад святой імшой 18:30 супольны ружанец і малітва па кліканнях. Таксама у чацвер, як заўсёды вечарам, святая гадзіна ад 23:00 да поўначы. Таксама на гэтым тыдні прыпадае першая пятніца месяца. Спавядаем за паўгадзіны перад святой імшой. Першая субота месяца таксама на гэтым тыдні запрашаем усіх членаў жывога ружанца на сваю штомесячную малітоўную сустрэчу. Наступная нядзеля, першая нядзеля месяца, адарацыйная. Пасля святой імшы ў 8 гадзін ёсць магчымасць адарацыі Найсвяцейшага сакраменту, а пасля святой імшы ў 10 гадзін адбудзецца эўхарыстычная працэсія. Дзякуем за ахвяраванне на рамонт нашага касцёла і ўтрыманне парафіі, таксама за малітву гэтай інтэнцыі. У сераду святая імша ў 19 гадзін, адна з інтэнцый будзе адпраўлена за ахвярадаўцаў гэтага месяца. Дарагія браты і сёстры, адна такая невялікая просьба. Вельмі добра, што вы прыходзіце і запісваеце святыя імшы, замаўляеце і за памерлых сваіх, бо гэта вельмі важна, гэта найлепшая дапамога душам, якія знаходзяцца ў чыстцы, і найлепшая праява нашай памяці аб іх. Таксама молімся за жывых, за здароўе, Божым благаслаўленне. Дзякуем Пану Богу за пражытыя гады і гэтак далей, асабліва, напрыклад, у дзень нараджэння. Добрая нагода, каб сабрацца разам тут у касцёле на супольную малітву і падзякаваць Пану Богу за ўсе атрыманыя ласкі, бо нездарма мы гаворым, што той, хто дзякуе, той 2 разы просіць. І гэта таксама з Панам Богом таксама, так сказаць, працуе. Вельмі добра, дарагія браты і сёстры, але такая невялічкая просьба практычная, калі вы плануеце замовіць святую імшу, папрасіць аб малітве, то вялікая просьба рабіць гэта так трошкі раней, не ў апошнія дні, бо часам прыходзяць людзі і просяць запісаць святую імшу за дзень, за 2, за 3. Калі плануеце, то вялікая просьба дзесьці там хаця б за тыдзень, а лепей за 2 прыйсці і запісаць гэтую святую імшу, каб і вам было прасцей, нам прасцей, каб гэта было так больш практычна. Таму з такой просьбай да вас звяртаюся. А цяпер памолімся за нашых блізкіх памерлых, якія адышлі на гэтым тыдні з нашай супольнасці парафіяльнай. Адышлі ў вечнасць Віктар Шэпет, 66 год, Ян Богданович, 56 год і Крыстына Кунюта, 70 гадоў.
Wieczny odpoczynek daj im, Panie, a światło wieczne niechaj im świecić, niechaj odpoczywają u supokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek daj im, Panie, a światło wieczne niechaj im świecić, niechaj odpoczywają u supokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek daj im, Panie, a światło wieczne niechaj im świecić, niechaj odpoczywają u supokoju wiecznym. Amen. Tak samo довіримо Матці Божій Ясногорській новий тиждень, який розпочинаємо, помолимося за нашу парафію, особливо за дітей і молодь. На канікулах в цей час був проведений разом з Паном Богом, так само був безпечним. Помолимося так само за Анжеліку Гарлукович, Віталія Козловського, за Альону Воронецьку і Нікіту Баршевську, які вчора в нашому костелі заключили сакраментальний суженський союз. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погоджай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас заусёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Мария Пани Ясногорская, Мария Пани Ясногорская, Мария Пани Ясногорская. Примем теперь с верой Божие благословение. И за Духом Твоим. Niechaj błogosławić was Bóg Wszechmogutny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w upokoju Chrysta. Дякуем Пану Богу. Боже, злітуйся над нами, благослов пошли нам ласку, хай убачать наші очі, в облік Твой у повним бляску. Уславляють хай народи Тебе славять Божа. Уславляють хай народи Тебе славять Божа. Хай спознає світ нарешті Пана і Його дороги, примуть хай Твоє збавлення, люди всі і всі народи. Уславляють хай народи Тебе славять Божа. Уславляють хай народи Тебе славять Божа. Ангел Панський звістував Панні Марії, і почала з Духа Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego,
śmierci naszej. Amen. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość Twego i staniach im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość Twego i staniach im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość Twego i staniach im świeci wiecznie będą. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Ty, Michale, Archaniele, broni nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy.